Неде, под колючими кустами ожин ляжет маленькое королевство фей и эльфов. Усе яго жыхары вельми-вельми маленькие. Я Бен Эльф. А я принцесса Холли. Полетели, давайте гулять. Почекай. Маленькое королевство Бена и Холли. Сённяшние прыгоды пачаліся у маленьким лесе. Страчанае яйка. Бен, згуляем у мяч. Але Холли, у нас няма мяча. Ну и что? Я его начарую. Абракадабра, абракадине. З'явися тут, мячик синий. Може и не синий, червоный. Нейкі за маленькі. Зрабіць нам больше. Падыдзі. Хадзем, давай гуляць. Лаві, Бен. Лаві, Гастон. Лаві, Бен. Вох, прабач. Холі, ты ператварыла мяч у гэта? Не, гэта не наш мяч. Глядзі. Тады што гэта такое? Падобна да яйка. Цікава, адкуль яно ўзялося? Дрэў тут няма. Можа, прыляцела? Яйкі не лятаюць, Холі. А чароўныя яйкі лятаюць. А можа, гэта цмачынае яйка? Гастон, а ты не ведаеш, што гэта за яйка? Думаю, гэта значыць не. Ведаю. Запытаем у няні Слівы. Добрая ідэя. Няня Сліва, хутчэй. О, нябёсы, што здарылася? Мы знайшлі чароўнае яйка. Або смачынае яйка. Хадзем. Зараз покажем. Як цікава. Яйка. Вось чароўнае яйка, няня. Яно не чароўнае. Яно смачынае? Не, гэта птушынае яйка. Вітаю. А ты ад якой птушкі? Яйка. Чорнай птушкі? Яйка размаўляе. Не, гэта я, стары, мудры эльф. О, вітаю. Добрага дня, спадарня Сліва. Як я ўжо казаў, гэта яйка чорнай птушкі, а ў ім маленькая птушанятка. Адкуль вы ведаеце? Чуваць, як яно стукае. Паслухайце. Неймаверна. Няня, можна нам яго забраць? Ніколі нельга забіраць яйкі дзікіх птушак. Месца яйка каля яго матулі птушкі. Мудрыя словы, спадарня Сліва. Але матулі птушкі тут няма. Значыць, адшукаем. Ведаю. Гастон вынюхае след яйка і знойдзе яго маму.
Малайчына Гастон. У Гастона вельми добрый нюх. Багоуки не могут вынюхать след по воде. Теперь мы не знайдем матулю Яйка. Что нам тогда робить, няня? Калі б тут была яго матуля, яна збудавала б гняздо і села на Яйка, каб сагрэць яго. Можна мне на ім пасядзець? Ты яшчэ надта малая. Патрэбны нехта большы. Усім прывітанне. Вітаю, кароль чартапалох. Тата, дапаможаш нам? Як дапамагчы? Ваша міласць, калі вы пасядзіце на Яйку, пакуль мы будуем гняздо, мы будзем вельмі ўдзячныя. Тады добра. Тата выглядае смешна. Я ж не выглядаю смешна. Не, тата. Я б адзначыў, што гэта не надта выгодна. Вы ж ненадоўга, так? Постараемся як найхутчэй. Мы толькі пабудуем гняздо. Ведаю, эльфы пазбіраюць галінкі, а феі штосьці мяккае. Добра. Мы назбіраем галінак. А мы назбіраем дзьмухаўцоў. Дзьмухаўцы вельмі мяккія. Вось. А цяпер чароўныя словы. Дзьмухаўцы, а з імі галіны. Дайце гняздо з найутульнішай пярыны. Цудоўна! Можна мне злезці? Вядома, ваша міласць. Глядзіце, там расколіна. Тата, ты разбіў яйка. Не, яйка само трэскаецца. Яно вылупляецца. Оу, гэта птушанятка. Цудоўна, цяпер матуля яго пачуе і прыляціць забраць, а я вярнуся да сваёй працы. Гляньце, птушанятка ідзе за няняй Слівай. Як правіла, першае, што бачыць птушаня, гэта яго мама. А гэта птушаня першая бачыла няню. Яно думае, што няня гэта яго мама. Я не матуля, птушка. Птушаня галодная. Матуля птушка мусіць накарміць яго. Але ў мяне нічога няма. А што ядуць птушкі? Чарвякоў і насякомых. А Гастон насякомае. Гастон, можа табе лепей адысціся? Трэба адшукаць чарвякоў. А як? Чарвяковай магіяй. Вось такой. Чарвяк падумае, што ідзе дождж, і выпаўзе падыхаць. Глядзіце, чарвяк! Ужо адпоўз. Давайте яшчэ раз. Паспрабуйма. Вон яшчэ адзін. Я здаюся. Іх заскладана лавіць. Але птушанятка вельмі галодная. Абавязкова трэба адшукаць яго маму. Матуля птушка прылятае, калі птушаня яе пакліча, але яно цырыкае заціха. Няня, ці ёсць заклён, каб яно цырыкала гучней? Вядома. Зыг-зазе, хай расце. О, не, няня, здаецца, гэта быў не той заклён. Птушанятка становіцца большым. Гэта быў той заклён. Яно стала большым, каб быць гучнейшым. Не хвалюйцеся, заклён не пратрывае доўга. Гэта колькі, няня? Магчыма, хвіліну. Або тыдзень. Або... Yeah.
заклён спадае. І матуля птушка прыляцела. Ура! А што яна сказала? Сказала: «Дякую вам вялікі, бывайце». Бывай! Няня, я голодная. Я так сама. І я. Як наконт пары сакавітых чарвякоў? Агучана студыяй «Гаварунбай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, Магдалена Бутыліна, Марцін Любецкі. Аўтар перакладу – Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту – Марына Глушыцкая. Ха-ха-ха!